Раздел 7. Лёгкі звон рынуў з вышыні званіцы на цвінтар, на людзей, што выходзілі з царквы, на навакольны парк. Званіца стаяла наўздалёк ад стройнай, са святла пабудаванай царквы, і ў вяроўках званоў біўся, як муха ў павуцінні, клышаногі званар Давід. Дзярбаніў і падцілінкваў так, што званіца як не бурылася. А з царквы насустрач сонечнаму ліпеньскаму дню выходзілі людзі. Алесь ішоў недзе пасярэдзіне працэсіі. На тваім пострыгу будзе хлопец, якому дадуць трымаць тваю пасму, сказаў бацька. Потым ты аддзячыш яму тым самым. Гэта азначае, што вы ўжо ніколі не будзеце ворагамі, не маеце права. А калі і сябрамі не будзем? Непачціва спытаў сын. Бацька легкадумна засмяяўся. Ніхто не прымушае. Але я думаю, вам будзе добра разам. Гэта ўжо маці і я пастараліся. Гэта сын майго лепшага друга, нябожчыка. Мяккая яму зямля, Мсціслаў Маеўскі. І вось цяпер Алесь ішоў і напружана чакаў, які ён будзе, гэты невядомы хлопец, з якім яны цяпер не маюць права быць ворагамі. Тое чаканне прымусіла яго быць няўважлівым да царквы і да набажэнства. Помніў толькі суровыя, нечалавеча вялікія вочы анёлаў, іхнія трошкі азызлыя твары і нясмелыя, усё даравальныя ўсмешкі. Помніў застылыя ўсплёскі іхніх крыл над яго галавой і незразумелыя па колеры, ці ружовае праз блакітнае, ці блакітнае праз ружовае складкі адзенняў. Помніў пералівістую, фіялетавую з золатам філонь папа і тое, як падала ўніз ягоная епітрахіль, проста бы драўляная. Страшнае рыканне дыякана калыхала агеньчыкі свечак, прымушала часам дробна звінець шыбы. Страшнае, быў і льва з пячоры рыканне. Усё гэта было як сон. Ён ведаў, што фрэскі іхняй старажытнай царквы былі дзівам, аб якім казалі ўсе альбомы, нават выдадзеныя ў Парыжы, што іхні пратэірэй майстра і за гэта ўзнагароджаны камілаўкай, набедранікам і залатым наперсным крыжам, што загоршчынскага дыякана даўно збіраліся за яго дзівосны бас перавесці ў Магілёў і зрабіць і па дыяканам, каб прыслужваў толькі архірэю, ды пабаяліся псаваць адносіны са старым Загорскім. І ўсё гэта было як дурман, і ён бадай што ўзрадаваўся, калі набажэнства скончылася. Ішоў з прыступак, скоса паглядаючы на новую асобу, якая звалася пастрыжным бацькам. Пастрыжны ішоў збоку ад яго, ладны, чырвоны тварам, сівы грывай валасоў і кароткімі вусамі. На чырвоным загарэлым твары дзівоснымі здаваліся наіўна-сінія дзіцячыя вочы. Гэта быў далёкі дзядзька Алеся, Пятро Басак-Яроцкі, гаспадар невялікага маёнтка, былы каўказскі афіцэр. На поясе ў басака віселі срэбныя нажніцы. І вось наперадзе Алесь убачыў кілім, а ля кіліма купку людзей. У баку ад іх стаяў хлопчык, якому было, напэўна, страшнавата ад урачыстасці цырымоніі. Белавалосы, з залацістымі вачыма, бы напоены сонцам мёд. Відаць, трошкі слабейшы за Алеся, больш хударлявы. Ён стаяў на кіліме, трымаючы ў руках медальён на доўгім залатым ланцужку. Дзівосныя, сонечныя вочы глядзелі трошкі ўгору. Алесь не ведаў, куды яму ісці.
і таму ледзь не зрабіў памылкі, накіраваўшыся да купкі людзей. Басак Яроцкі паклаў руку яму на плячо. «Правей фронт, пляменнічак», — ледзь чутна сказаў ён. Цяпер Алесь ішоў проста на хлопца. І ледзь ногі яго ступілі на пушысты вялікі кілім, са званіцы зноў грымнулі, радасна заліліся званы. Хлопцавы вочы ласкава глядзелі на Алеся. «Глядзець весялей», — шапянуў пастрыжны. «Падайце адзін аднаму рукі». Алесь адчуў у сваёй руцэ руку Мсціслава. У той жа самы момант усе астатнія, акрамя гэтых трох на кіліме, нават бацька, апусціліся на адно калена. «Княжацкі сын Аляксандр Загорскі, сын Георгія, унук Данііла, праўнук Акіма і прапраўнук Пятра. Схілі апошні раз сваю галаву». Гэта абвясціў басак Яроцкі сваім хрыплаватым басам. Алесь схіліў галаву. «Отрак Аляксандр», — сказаў пастрыжны, — «ты пастрыгаешся днесь у падлеткі, як гэта загадваюць звычаі гэтай зямлі. Бачыш ты свайго пастрыжнога брата? Абдыміцеся першымі мужчынскімі абдымкамі». Яны абняліся. Алесь адчуў на плячы руку Мсціслава. «Скажыце адзін аднаму на вуха некалькі братніх слоў». Вочы Мсціслава смяяліся не дзеля вачэй Алеся. Потым Алесь пачуў шэпт. «Папаўся?» — спытаў малады Маеўскі. «Плюнь. Яны лічаць, што мы зеляпаны, дык давай мо прыкідвацца далей. Хай ужо цешацца». «А я і плюю!» — з нейкім раптоўным гарачым пачуццём да гэтага хлапца шапнуў Алесь. Дарослыя з некаторым нават замілаваннем глядзелі на двух прыгожых падлеткаў, якія з такой відавочнай пяшчотай шапталі адзін аднаму на вуха словы братэрства. «Ты, брат, накшталт таго скотч-тэр'ера». Мсціслаў аж дрыжэў у абдымках Алеся ад прытоенага смеху. «Ведаеш, як іхніх шчанюкоў пазнаюць? Чыстапародныя ці не?» «Ведаю», — усміхнуўся Алесь. «Бяруць за хвост і падымаюць у паветра. Сапраўдныя, не вішчаць, гонар трымаюць. Вось і ты, трымай гонар. Пастарайся ўжо не вішчэць, як дварняк. Гэта глупства. Нязручна, але затое нядоўга». Яны не заўважылі, што вусы старога басака неяк няўлоўна і падазрона паторгваюцца. «Пацалуйцеся», — сказаў басак Яроцкі. «І памятайце, вы казалі словы братэрства і цалаваліся яшчэ тады, калі былі дзецьмі». Яны пацалаваліся. Басак Яроцкі палажыў далонь на галаву Алесю. «Ты насіў дзіцячыя доўгія валасы, з якіх сёння ўпадзе адна пасма. Заўтра іх падкароцяць, і такімі яны будуць, пакуль ты не станеш сапраўдным мужам. А тады насі іх як хочаш, толькі памятай, што людзі нашай зямлі любяць насіць доўгія валасы і вусы, але не любяць і ніколі не насілі барады, калі яны не папы, не манахі і не мудрыя стагадовыя дзяды. Не насі барады, пакуль яна не стане зусім снежнай. Не насі валасоў і адзення дзікага народа». Ён узняў нажніцы. «З першай пасмай ты не будзеш дзіцём і зможаш сядзець з мужамі, бо сам займееш імя мужа. З гэтай хвіліны памятай, князь, душа твая належыць толькі Богу і гэтым палям. Шабля ваяводзе справядлівай вайны, жыццё
усім добрым людзям сэрца каханай. Але гонар і чэсць яны належаць толькі табе і больш нікому, ні жанчыне, ні людзям, ні ўладарам, ні зямлі, ні нават Богу. Цябе пастрыгаюць у мужы, каб ты быў незалежны з моцнымі, братні з роўнымі, памяркоўны і добры з ніжэйшымі. Цяпер ужо і Мсціслаў глядзеў сур'ёзна, быццам гэтыя словы краналі яго за душу. Каб ты быў добры да дзяцей і жанчын, літасцівы да жывёл, нямых братоў нашых, якім Бог не даў мовы, каб мы апекавалі над імі і былі чуйнымі да тых, хто маўчыць. Каб ты быў верны для сяброў і страшны для ворагаў, бо ты муж, і зброя дадзена табе для таго, каб ты быў мужам і каб той, хто абразіў цябе, ніколі не абышоўся пустымі прабачэннямі, а крывёй плаціў за сваю абразу. Але кроў не галоўнае. Галоўнае літасць да ўсяго, што мае роўнае з табой няшчасце жыць. Будзь літасцівы да жывога, былы хлопчык і будучы муж. Ляснулі нажніцы. Каштанавая пасма ўпала ў далонь дзядзькі Пятра. Ён павольна працягнуў яе Мсціславу. І Мсціслаў таксама патрымаў пасму, а потым схаваў яе ў медальён, а медальён схаваў пад сарочку. «Сын князя Загорскага стаў мужам», — сказаў басак Яроцкі. «Памолімся за яго доўгі век, за яго дабрыню і высакароднасць. Памолімся за тое, каб Бог паслаў яму вялікія дарогі і сілы на тое, каб усё, што з ім будзе, стала вялікімі здзяйсненнямі». Аднекуль з-за палаца, з таго боку, дзе была магільня, данёсся празрысты, як лёд, і журботны, як галошанне, спеў срэбнай трубы.